Пытанні будаўніцтва і ўводу ў эксплуатацыю жылых дамоў абмяркоўвалі на адкрытым пасяджэнні віцебскага аблвыканкама. Адна з асноўных праблем – даўгабуды. Таксама падымалі пытанні арганізацыі уборачнай кампаніі ў Віцебскай вобласці. Падрабязнасці пасяджэння у Настасі Сяброўкі. Амаль 140 тысяч квадратных метраў агульнай плошчы жылых дамоў уведзены ў эксплуатацыю ў Віцебскай вобласці за першае паўгоддзе. Гэта 55% ад гадавога задання. У сярэднім кошт аднаго квадратнага метра, пабудаванага з дзяржпатрымкай, амаль 840 беларускіх рублёў. Зараз востра стаіць пытанне зніжэння гэтай лічбы. В связи с тем, что бюджетное финансирование ежегодно сокращается, горосполкому необходимо уделять больше внимания привлечению иных источников финансирования. Увеличивать строительство коммерческого жилья за счет средств граждан, снижать стоимость строительства жилья, активизировать работу с индивидуальными застройщиками. Доля индивидуального жилищного строительства в общем объеме должна быть не менее 50%. Яшчэ адна праблема – даўгабуды. Усяго ў Беларусі 26 такіх аб'ектаў. З іх 6 у Віцебскай вобласці. Так, у Оршы ўжо ў трэці раз пераносяць здачу дома, які будуецца з тэхнічна-эканамічнай дапамогай Кітайскай Народнай Рэспублікі. Па выніках адкрытага пасяджэння Аршанскаму райвыканкаму даручана 31 ліпеня ўвесці ў эксплуатацыю праблемны аб'ект. Начиная с января месяца 2017 года постоянная недоплата. Порядка 10 миллиардов задолженность китайской генподрядной организации перед нами. Данная задолженность, можно сказать, в мае была погашена полностью. Некоторые из этих товарищей, которые тут в списке указаны, шантажировали, ходили и говорили, что дайте льготы определенные, иначе дом не построим. Некоторые другие преференции просили. То есть нельзя назвать власть безучастной. Тогда что происходит? Приступайте к реализации тех мероприятий, которые должны закончиться. Упрашивать никто никого не будет. Не засталася без увагі і падрыхтоўка да ўборачнай кампаніі. Аграрыям рэгіёна трэба ўбраць больш за 340 тысяч гектараў зерневых і зернебабовых культур. Разлічваюць яны на высокі ўраджай, на 25% больш за леташні паказчык. Мы приступили уже к уборке озимого рапса, крестоцветных культур. Как правило, они убираются раньше, чем рядовые культуры, поэтому тоже здесь подготовка ведется, и уборка только будет наращиваться с каждым днем. Сегодня практически все регионы приступили к уборке. На сегодня убрана озимая сурепица на молочно 1269 тонн. Ведется уборка семенников, ранних, злаковых трав. Хозяйства 9 регионов приступили к уборке озимого рапса. Зараз сельгаспрадпрыемства актыўна рыхтуюць тэхніку і сушыльнае абсталяванне, прыцягваюць дадатковыя працоўныя рэсурсы. На палеткі выйдзе больш за 1500 камбайнаў. Жніво плануецца правесці ў аптымальныя тэрміны. Не падвяло б толькі надвор'е. Настасья Сяброўка, Дмітрый Котаў. Навіны, Віцебск.